Яго арыгінальная архітэктура ў стылі позняга класіцызму практычна не мела аналагаў у Беларусі і суседніх краінах. Двухпавярховы палац даўно мае патрэбу ў рэканструкцыі і ў хуткім часе запланавана аднаўленне будынка і прылеглай тэрыторыі. На гэта, у прыватнасці, накіруюць частку сродкаў, заробленых падчас суботніка. Сёння жыхары раёна працавалі над ачысткай выхаду да ракі Сош. У будучым тут усталююць лавачкі і альтанкі. Выполняем работы по благоустройству прилегающей территории, вырубаем дикорастущую поросль, убираем бытовой мусор. Количество людей, участвующих, около 70 человек. Это наш уже второй субботник на этом месте, был областной. Сейчас и республиканский, работы достаточно, и дальше будем проводить работы, чтобы довести объект до конца. У Гомельскім раёне прадстаўнікі ўправлення капітальнага будаўніцтва галіновых камітэта разам з моладдзю раёна працавалі на добраўпарадкаванні вакол новабудоўлі. Шматкватэрны дом па вуліцы Маладзёжнай у вёсцы Сеўрукі амаль завершаны. Удзельнікі суботніка добраўпарадкавалі прылеглую тэрыторыю. На сёння тут ужо паўнавартасная 7павярхоўка, у якой 12 кватэр арэндныя. Жыллё з камфортам, праведзена індывідуальнае ацяпленне, поўнасцю выкананы патрабаванні безбар'ернага асяроддзя. Ужо хутка сюды заселяцца работнікі і маладыя спецыялісты гомельскай птушкафабрыкі, агракамбіната і раённых устаноў адукацыі. Началось строительство в ноябре, в конце ноября месяца. Планируется в первых числах мая вводиться. На данный момент на доме практически внутри закончены все отделочные работы. Производятся пусконаладки. Пришла сюда внести свой вклад в полезное дело. Облагораживаем территорию для того, чтобы в будущем здесь могли жить молодые специалисты, такие как и я. Журналісты тэлерадыакампаніі «Гомель» сёння не абмежаваліся толькі асвятленнем падзей. Калектыў уліўся ў агульнарэспубліканскі працоўны марафон. Замест дзелавых касцюмаў – рабочая вопратка. У руках пэндзлі і пілы. Субботник – это прекрасная традиция, которая дарит каждому, кто принимает в нем участие, ощущение важности работы, которую делает вся страна. Сегодня республиканский субботник вышли сотни тысяч человек для того, чтобы вместе сделать нашу страну лучше, краше. Это важно для сплочения нации, для сплочения семей, для сплочения маленьких коллективов. Сегодня мы видим, как приходят с детьми, с женами сотрудники, для того, чтобы вместе потрудиться, показать, вот мы все вместе здесь, потому что мы любим свою страну, любим Беларусь. Рэспубліканскі суботнік у рэгіёне – яскравае сведчанне адзінства і адказнасці грамадзян за будучыню сваёй краіны. Ва ўсіх раёнах адчуваўся агульны настрой – працаваць на карысць грамадства, берагчы гістарычную спадчыну і будаваць новыя аб'екты, якія будуць служыць людзям.